Вітаем, шановнае спадарства! Вы на канале Торт. І сёння мы апускаемся ў дзень, дзе ў кожнага ліцэіста адрэналін зашкальвае, а нервы ўжо на мяжы. Гэта турсцяжына. Самае першае, самае хвалюючае мерапрыемства для кожнага дзесяцікласніка ў нашым ліцэі. Усе ліцэісты з нецярпеннем чакаюць пачатак мерапрыемства. І мы накіроўваемся на станцыю Зелёная, дзе нас чакае насычаны дзень. А пакуль мы едзем, давайце даведаемся ў нашых ліцэістаў, што яны чакаюць ад гэтага мерапрыемства. Вітаю, Караліна. Якія ў цябе пачуцці? Хвалюешся ці не? Привет, Таня. На самой справе я вельмі хвалююся, бо гэта маё першае ліцэйскае мерапрыемства. Я і мой клас вельмі доўга гатовілі гэты нумар, каб сёння мы паказалі, што мы самы добры клас. Вось мы і прыбылі. Наперадзе нас чакае мноства цікавых выпрабаванняў і, вядома ж, творчыя нумары нашых дзесяцікласнікаў. Пікеты праходзяць у гэтым цудоўным лесе па наступным маршруце. А ў гэты час каманды гатовяцца да сваіх выпрабаванняў і абмяркоўваюць стратэгію. Кожны клас рыхтуе нешта ўнікальнае. Гэта можа быць танец, песня або тэатральная пастаноўка. Вітаю! Як вы оцениваете падрыхтоўку у вашего класса? Они супер молодцы, очень быстро сорганизовались, очень самостоятельные, очень работоспособные, очень динамичные. И, в общем-то, я им только дарила свою любовь. Все остальное это их задумки, их встречи, их тренировки, их реквизит. И вообще они супер лучшие, они лучшие. Дякую вялікі. Прывітанне! Вы сёння самыя лепшыя, безумоўна. Поделитеся, калі ласка, вашими ўражаннямі. Привитание. Ну, на самом деле, просто вот до сих пор руки трясутся от волнения. Вот мы просто стояли, и когда мы уже понимаем, что мы первые, это прям, непередаваемые эмоции. И прям аж от счастья плакать захотелось, на самом деле. Ты трясся над этим номером, ставил, придумывал сам, записывал песню. И ты понимаешь, что это оценили, это очень круто. Но как бы мы хотим сказать всем спасибо, всем нашим 11 местам, нашей классной руководительнице. Также, конечно же, все, кто участвовал у нас, вот просто ничего бы не получилось, конечно же, без командной работы такой хорошей. Дякую, дзяўчынкі, поспехаў вам. Прывітанне, вось ты ўдзельнічаў у творчым нумары. Апішы, калі ласка, свае ўражанні. Это было нетрудно, потому что меня переполнял лицейский дух от пяток до ушей. Он паром вытекал из меня. Я был рад, я был звездой. Лицей позволяет сбываться моим мечтам. Лицей лучшее, что со мной случалось в жизни. Вось і падышоў да канца гэты цудоўны дзень. Для кожнага ўдзельніка турсцяжыны ён стаў асаблівым і поўным пазітыўных эмоцый. Жадаем усім творчых поспехаў!